Клятва юных ратаўнікоў. Напярэдадні Дня народнага адзінства больш за 20 школьнікаў з Віцебска і Оршы уступілі ў военно-патрыятычныя клубы Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Урачыстая цырымонія прайшла на плошчы сцяга і герба ў абласным цэнтры. Падтрымаць маладых людзей прыйшлі прадстаўнікі мясцовай улады, дзеючыя ратаўнікі, бацькі школьнікаў. Юныя патрыёты пакляліся захоўваць гонар і традыцыі клуба, імкнуцца да добрасумленнай вучобы і прымяняць атрыманыя веды на карысць народа і краіны. Кульмінацыяй цырымоніі стаў урачысты марш выхаванцаў военно-патрыятычных клубаў МНС. С 9 класса начал заниматься МЧС в своей школе. Безумно понравилось. Поступив в 10 класс, был выбор класс МЧС. И я выбрала это направление, потому что мне это нравится. Хочу создать дальнейшую жизнь с этим. Это очень важно, что приходят новые ребята. Они каждый год приходят. Наша главная задача, как 11-классников, передать им опыт, который мы собирали уже много-много лет и на соревнованиях, и в буднях, и в школе. Областное управление МЧС развивает военно-патриотическое движение. У нас создано 2 клуба в Орше и в городе Витебске. И в текущем году уже 26 выпускников. Сегодня новые ребята, которые, уверен, станут продолжением тех традиций, сохранят ту историческую память подвигов наших предков и в целом будут в дальнейшем развивать нашу Беларусь. У паўночным рэгіёне дзейнічаюць 2 военно-патрыятычныя клубы. Ратаўнік у Віцебску і памяць у Оршы. Кожны мае ўласную сімволіку. Юныя патрыёты актыўна ўдзельнічаюць у гарадскіх, абласных і рэспубліканскіх мерапрыемствах. Сёлета клуб «Ратаўнік» стаў пераможцам 2-й рэспубліканскай спарткіяды сярод военно-патрыятычных клубаў МНС, якая прайшла ў Брэсце.